Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, толькі што ў нас быў в эфіры музыка Піт Паўлаў, і мы працягнем гэтую традыцыю, будзем штосьці такое спяваць, і зараз папросім, каб нам сваю палітычную аглядальніцкую песню праспяваў аглядальнік, палітычны аналітык Свабоды Віталь Цыганкоў. Прывітанне, Віталь. Ну вось спяваць я не ўмею, а гаварыць магу. Но зато як меладычна гаворыць, все ж таки практыка вялікая. Радыё Свабода, так? Колькі гадоў адпрацаваў? Ну, с 94-го года, с 1994 года, 31 год. Вось. А чаму ты пытаешься? Ну, таму что ты неяк намякаў, што можа быць ужо не ўзгадавай, прадстаўляючы мяне, што я там аналітык Радыё Свабода. Раяль в кустах достали, да. Ну так атрымалася, правда, што зараз, напэўна, мяне, ну, фармальна кажучы, уже нельга так прадстаўляць, паколькі, ну, вы ведаеце, што адбываецца са Свабодай, Свабода змагаецца за сваё выжыванне, і, ну, это не секрет, там пражскія супрацоўнікі Свабоды уже пісалі то, што іх пакуль накіравалі в такі часова вымушаны адпачынак. Вось, тым часам будуць працягвацца розныя там суды в Амерыцы і розныя змаганні за гэтыя рашэнні, але з фінансаваннем праблемы, з фінансаваннем крызіс, таму, ну, радыё, яно тым, хто называецца фрилансеры, а я вот был в таким статусе, фрилансер, прислала лист, что про, ну, разорвание, спынение, там по-английски termination, спынение контракту. Вось, они написали, что покуль такая ситуация финансовая, мы вымушены спынить контракт с вами, с фрилансерами, и, ну, спадзяемся, наступят лепшие часы, и тады можем аднавіць. Так что гэта, дарэчы, я так смешна, что атрымал нават два таких листа от беларускай службы і ад расійскай службы, паколькі я, ну, как-то про гэта не вельмі говорил, но дасюль працягваў быць карэспандэнтам расійскай службы, і там некалькі разоў у месяц перадаваўся пра беларускія навіны в перадачу «Время свободы». Але вось гэта не рашэнне кіраўнікоў службаў адпаведных, там беларускай ці расійскай, гэта рашэнне вялікага кіраўніцтва, амерыканскага кіраўніцтва. Вось, і нават адзін вот з рускай службы кіраўнік в сваім лісце напісаў, што вось я, на жаль, павінен вам паведаміць такую інфармацыю. То бок падкрэсліваючы, што гэта не яго асабістае рашэнне, а это рашэнне амерыканскага кіраўніцтва. Ну, але яна фармальна вводзіцца з 23 красавіка, ну, так што, думаю, яшчэ нейкі тыдзень фармальна, не ведаю, можна мяне называць ці не, але пасля гэтага, я думаю, нічого не зменіцца, і абсалютна уже фармальна я не буду з'яўляцца корэспандэнту Свабоды. Таксама тут трэба патлумачыць, што датычыцца толькі нас, стрынгераў, людзі, якія працуюць празе ці вільні, яны хоць і в падвешаным стане, но пакуль застаюцца супрацоўнікамі, з імі такога няма. Ну, але сярод нас, так званых фрилансеров, вось такі статус. Так што за гэтые, ну, трошки я себя адчуваю, конечно, хаця все до гэтага ішло, але, ну, трошки так дзіўна, некомфортно, бо все-таки выйдзе себе 30 гадоў, 31 год, і за гэты час там дети выросли у супрацоўнікаў, которые маладымі прыходзілі, столькі я пакаленняў застаў на свабодзе. Я, ну, і працаваў і ў празе, там 2 заезды за по 3 гады на контракты, і ў Менску. Я працавал з Верховнага Савета 12-го склікання, рэпартажы рабіл, калі яшчэ была палітыка, там до 96-го года, потым 13-е скліканне. І рэпартажы з вуліц, і вёў жывыя эфіры, калі, напрыклад, падзеі былі, і выбары ў 15-м годзе. Я вёл са студыі свабодаўскай жывыя эфіры, і жывыя там інтэрв'ю тыдня, і экспертызы Свабоды, і празкі акцэнт, і нават нейкі час спартовую перадачу «Завзятар», і рэпартажы з вуліц. Ну, карацей, Свабода в этом сэнсе мне дала все, что можно. Я паспрабаваў все магчымыя журналісцкія жанры і пісаў блогі, безумоўна, это уже асноўнае, за што я атрымаў там свои 6 прэмій Бажа «Вольнае слово», 5 за блогі, а 1 за інтэрв'ю с Адамам Міхнікам. Вось. І сапраўды, ну, можна толькі падзякуючы такія прафесійныя магчымасці у меня былі паспрабаваць ва ўсіх самых розных жанрах. Апошнія гады я все-таки был больш такі палітычны
при развіцці таких падзеяў вакол свабоды гэта можа вярнуцца, конечно, будем спадзявацца на лепша, но але калі я там контактую з пражскімі калегамі, таксама з аналітыкамі, ну мы прыходзім да высновы, што напэўна шансаў все-таки мала, даем там, не ведаю, 20/80, што свабода перажыве гэты настрой цяперашняй амерыканскай адміністрацыі. Там нават калі могуць дацянуць да верасня, але потым просто можа в новы бюджэт амерыканскі уже прымуць без гэтага радка пра радыё свабоду. Цалкам магчыма і такое. Вось гэты успамін ці вот это вот спіч Віталя, ведаеш, калі б мы жартавалі, то можна было б закончыць словамі адышла эпоха. Ну, але тут сапраўды не да жартаў. І, Віталь, прыгадваючы наши папярэднія эфіры, там, скажем, колькі месяцаў таму, калі мы там яшчэ толькі разважалі пра будучыя прэзідэнцкія выбары ў ЗША, пра кандыдатаў, пра Трампа, я, конечно, жартаваў тады, там, называючы Віталя трампістам. Насамрэч, ён ніколі не быў трампістам, ён спрабаваў аналізаваць вельмі холадна усе так, і кандыдатаў, і падзеі, і заявы, і ўсё астатняе. Тым не менш, ты даволі так, ну, как бы так, аналізуючы Трампу і чаго ад яго чакаць, ты казаў, разважаў пра вось гэтыя супрацьвагі, якія ёсць у дзяржаўнай структуры ЗША, што ён там не зможа таго, не зможа гэтага. І сёння вот, гледзячы на яго рашэнні датычна таго ж самага радыё свабоды, Голаса Амерыкі, там іншых такіх вот рашэнняў пра спыненне фінансавання, да прыкладаў таго ж самага Гарварду была сённяшняя раніцай навіна. Ці чакаў ты, што от да гэтага дойдзе? І як тут супрацьвагі? Магчыма, так, мы з тымі ж не менш, скажем, аналітычнымі калегамі часам разважалі пра гэта, ну, з пражскімі, і гаварылі, што можа і да гэтага дайсці з боку Трампа. Ну, па-першае, не хацелось бы гэта верыць, і так, ну, не думаў. Меншы працэнт я давал, што вот да гэтага дойдзе, да такога радыкальнага, ну, скарачэння тых, скажем, структураў, якія працуюць на мягкую сілу Амерыкі, якія працуюць на дэмакратыю ва ўсім свеце, якія працуюць на, ну, умоўна, скажем, пашырэнне свабоднага слова, ну, тут без, скажем, некого пафасу, ну, можна сказаць, у гэтым была місія свабоды. Вот што ёсць нехарошае у Трампа і яго каманды, гэта жаданне такое, вось, ну, як бы, нават сказаць, помсціць сваім палітычным апанентам, калі яны, скажем так, кажуць, што там на свабодзе толькі левалібералы і дзікія там левакі, вось, таму ее трэба скараціць, но гэта ж, ну, заўсёды такая вечная тэма паміж асобамі і структурамі. Ёсць структура, ну, возьмите вы там штосьці памяняйце. Звычайна, новы прэзідэнт, першы Трамп, ён таксама, калі прыйшоў, ён свабодзе паставіў свайго дырэктара. Ну, як бы там да его не ставіцца, для мяне это вельмі далёкія сферы, там, прэзідэнт свабоды. Вось, ну, але, ну, паставіў свайго, бо кожны прэзідэнт фактычна ставіў, калі мяняўся партыйны прэзідэнт, маецца на увазе рэспубліканец і дэмакрат. Ну, і зараз, калі тебе нешта не падабаецца, зрабі так, там, памяняй, умоўна, скажем, прэзідэнт, як заўсёды рабіў, і, ну, скажем, што-то падкарэктуйце. Навошта ввогуле абрубаць все гэтыя структуры, якія, ну, безумоўна, это такія капейкі на фоне, ну, калі казаць пра эканомію, это ввогуле смешна. Это там некалькі танкаў, там, весь бюджэт свабоды, там, на 27 службаў, там, приблизно, они ж ёсць там ад расійскай, да, там, умоўна, армянская, азербайджанская, не только постсавецкія, там, і іранская служба, гэта вельмі ж важна на весь рэгіён. І весь бюджэт 140 там мільёнаў, вось, который, ну, в прынцыпе, это сапраўды некалькі танкаў, альбо там один самолет, калі уж мерыць такими военными катэгорыямі, а колькі яны працуюць на Амерыку. Таму, да, вось, пры тым, што разважалі і думалі, можа такога адбыцца ці не, але, ну, спадзявалі, заўсёды в развагах ты нешта спадзяешся, ну, на лепшае, чтоб нават пры ўсёй сваёй, ну, такой шалёнай актыўнасці вось да гэтага не дойдзе. Але, ну, тое, што робіць зараз можна, ты правильно сказал, что по-рознаму можна ацэньваць. І тут я заўсёды спрабую адразу аддзяліць ацэнка і сваё стаўленне. Ну, вось, давай. Ацэнка і стаўленне, розныя рэчы. Выбачай, што перабіваю, ты працягнеш просто акурат такі у тэму пытанне ад гледача Слоік Цукерак піша: можа цяпер Віталь больш адкрыта выкажацца пра Трампа, бо ўжо не працуе на РС, і ці не змяніў Віталь сваё меркаванне пра Трампа? Раней адчувалася, што ён асцярожна
возможно сімпатызуе Дональду Трампу. Слухайте, я на свободе, як ты правильно сказал, с 94-го года, а Трамп был с 16 по 20. При гэтым я не менял ставление до республиканцев, казал, что я больше сильный до республиканцев, и те идеи, якія я поделяю, там, свободного рынка, свободы слова, вось, не, безумовно, не левацтва, а, ну, некага, ну, я на себя называю себя правым либералом, правые либеральные идеи, вось, они больше на сёння были все-таки уластивые такому, ну, центристскому республиканскому курсу. Трамп, конечно, далекий от этого курса, кажется, что он уже не республиканец, а нешта асобнае, там, популіст, там, штосьці справа, штосьці злева бярэ. Трампіст, да, гэта такі асаблівы, сапраўды, папулісцкі накірунак. І гэта вечная тэма, калі ты маеш нейкія, ну, скажем, ідэі, якія ты падзяляеш, палітычныя і каштоўнасныя, і ёсць нейкая сіла, якая бліжэй да гэтых ідэяў, чым іншая сіла. І в гэтай сіле з'яўляюцца нейкія людзі, ну, можа быць, не вельмі сімпатычныя. Ну, давайте я прыведу беларускі прыклад. Вот мы падзяляем там ідэі, там, такие-то з 90-х гадоў, там, беларускага, як это называется, адраджэння, дэмакраты, свабоды слова, там, беларускай мовы. І як это было там 90-е с кім-нибудь там, представляешь такие свои погляды, кажуць, так ты запазняка? Ну, ты кажаш, да, я дадзеную падку запазняка, но в нейкі момант так гаварыць ужо стала не зусім ёмка, паколькі сам пазняк з'ехал, і акрамя яго ёсць многія людзі, которые гэта ідэі прадстаўляюць, ну, не менш за яго, і іх абараняюць. І больш за тое, калі нейкі палітычны лідар, ну, робіць такія рэчы, з которыми ты не можаш пагадзіцца, і калі тебе пытаются, ты запазняка, то это означает, что ты за 1, 2, 3, 4, 5 его скандальных там выказываний и скандальных позиций, якія ты не падзяляеш. Вось тое ж самае прыблізна, ну, з Трампом. Я конкретно уже асабліва в твоих эфирах колькі разоў крытыкаваў яго, і гэта вот тая цяжкая тэма паміж, ну, скажем, адданасцю пэўным каштоўнасцям ідэям, то, што я кажу, свабода прадпрымальніцтва, свабода слова, вось тая ж меритакратыя, то бок калі людзі павінны атрымліваць то, што заслугоўваюць, а не атрымліваць незаслужанае, вось, ну, пэўная незгода, скажем, там, з сацыялізмам, з камунізмам, і гэтыя ідэі хіляюць да больш права палітычнага спектра в дадзеным выпадку, паколькі даўно уже за вот, там, свабоду слова выступаюць пераважна правыя. Левыя яны кажуць, што свабода слова это такая каштоўнасць нехарошая, которая дае магчымасць гаварыць всякім нехарошым людзям. І гэтак далей. І в гэтым сэнсе, адказваючы таму гледачу, я был за Трампа, калі это было, ну, умоўна, скажем, за нейкі вот яго гэтыя пазіцыі, калі это было вельмі не ёмка, да, калі был Байден пры ўладзе, вось, я крытыкаваў дэмакрату. Я недавно написал допіс, што чаму прыйшоў в тым ліку Трамп, што все роўна, ну, столькі всяго нарабілі за свае 4 гады дэмакраты менавіта пры Байдзене кепскага, што сярэдні амерыканец перастал іх падтрымліваць. Зараз 27% падтрымка дэмакратычнай партыі як структуры. Это ніжэйшая за всю гісторыю назірання, во всяком разе, пасляваенных. И что, они в этом не виноваты? Я написал, это все равно, что заявлять, что там царский режим не виноваты в тым, что отбылась революция. И он довел до революции царский режим. Это не значит, что мы падтрымліваем бальшавікоў, якія зрабілі революцию. Нет, бальшавікі зрабілі яшчэ горш. Але казаць, что да, царский режим виноваты в сваёй там, что як они ставились до людей, до эксплуатации, там, до правоў. И это все привело, что не просто большевики, там, а кто угодно, от либералов до эсеров, до большевиков были супраць царского режима, устроили все разом революцию. Так и тут. Демократы столько нарабілі глупства, что просто Трамп не мог не перамагчы. А теперь что робіць Трамп? Шмат чего он робіць негативного. И шмат чего он робіць, адчуваючы свою такую вось, ну, падтрымку и плюс, ну, спалучэнне яго, ну, асабістых нейкіх якасцяў. Але я кажу, я не магу ўспрымаць всю гэтую крытыку, якая зараз, ну, в катэгорыях там ідыот, там дурань, там все такое. Я просто это, ну, гэта такі прымітывізм. Трэба ж глядзець пра нейкія грамадска-палітычныя тэндэнцыі, пра нейкія сацыяльныя з'явы, чаму тое ці іншае, пра нейкія наступствы. Вот чым што значыць інтэлект? Это спалучэнне, калі чалавек можа знаходзіць сувязь паміж прычынна-следственнымі сувязямі, да? То бок такі-то крок несе такія-то наступствы. Вось. І калі людзі крычаць там все, там конец, а праз 2-3 дні, 5 дзён атрымліваецца все наадварот назад, то такія, скажем, малаінтэлектуальныя каментары, ну, я не ўспрымаю. І в гэтым сэнсе мы больш, можа, вот гаварылі
калі б ты мне хотел прышчаміць да сцены про тое, что можа быть Трампа стаўленне да вот войны, что ён захоча мир, оно в неком сэнсе можа карысным для Украины, может быть, в тым ліку. Это мы говорили, вот ты мне не прищемила, сам себе прищемляю задницу там ці что. Ну что-нибудь уже прищемить, да. Я просто рыхтаваўся. У кастрычніку, да. І в гэтым сэнсе ну бачна, што ён сапраўды хоча дасягнуць міру, але ён б'е больш по Украіне, да, дзеля Да, гэтага. то есть на якіх умовах ён хоча дасягнуць міра. Адкуль тыя сімпатыі да Пуціна? Ну, есть же такой ролик, где Трамп разоў 5 назбирали там за всю его историю, кажется, что Путин сказал мне, что я гений, там по-английски, да, вот, ну, правильно же сказал. Ну, как-то вот так вот. И все, легенько, и все, да, и расплылся. Нет, ну, теперь мы же бачим, что он погрожает там санкциями, да, России, коли она не пойдзе. Мы поглядим, то бок два варианта, коли разважать, зноў-таки, без нейкого ставлення, а аналітычна. Ён добивается реально мира, пригнетая при гэтым спрабуе и Украину, и Россию, ну, признаем большей ступени Украину. Покольки он лічыць, что Украина больше упирается, а ему сдается там его этим посланникам, Виткову, что вот Россия типа идет насустрач и готова. Чакай, прищемляе, вот ты кажешь, прищемляе Россию, Украину, але и Россию. У чым ён спрабуе прищемить Украину, мы чули и ведаем. Да. У чым ён спрабуе прищемить Россию? Ну, покуль больше словом, я признаю. Он кажет, что вот коли Россия не пойдзе на вот мой там вариант, то вот введу страшные санкции. Это есть. Ну, зусім недавнее. Вось. Фактычна гэта толькі, ну, але з Украіны ён же таксама некаторыя рэчы, трэба ж сказаць, адмяніл, калі вот все гэтыя былі, ну, што там адмяняюць разведданыя, потым іх вернулі і зноў даюць. То бок вся прошло, ну, во всей прессе все это абурались, осуджали, на некалькі дзён было, что ён прымал нейкія рашэнні, а потым ён іх вяртаў, і зноў как бы дапамога ідзе Украіне, на всяком разе тая, якая была прынята яшчэ пры Байдене, і разведдадзеныя ідуць, это трэба прызнаць. Вось. Але галоўнае, да, что зараз пытанне ў тым, ці ён скажа, ну, я все-таки буду до конца упираться и примушать вас до мира, и он скажет, ну, раз вы не хотите ободва, то я пас. И отключится. Вот два магчымых варианта. И, ну, невядома, што горш. Конечно, напэўна, горш, калі вот другі вариант, што ён, ну, раз не атрымалася, ну і фиг з вами. Гэта вельмі на яго падобна, відаць, по его характеру, паколькі, ну, шуму много, реальных рашэнняў не так і много за мінулы тэрмін і за гэты. Так што гэта на сёння, ну, самая такая вось, можа быть, для всіх нас в рэгіёне пагроза реальная. Вот такая ж рашэнняў не шмат, але нават не рашэнні, а словы, пагрозы, якія гучаць. І як можна ставіцца да гэтых пагрозаў, ну, калі там спачатку думаешь, ну, это ж ж таки прэзідэнт ЗША сказаў, зараз як зробіць, мала не покажется. А тут ён табе то ўводзіць тарыфы, то адводзіць тарыфы, то гэта робіць і кажа, что да мы вот только тут, а потом надо быть более гибкими и поэтому вертаем назад. Так после это... А вот вы, все хочу вы, ну, забываем про ты, да. Не читал Art of Deal, так и называется, ну, книжку Трампа про мастерство угоды, мастерство домовы. Да, домовы. Это кто... Я не читал. Это хто чытаў, расклалі гэта па палічках, што ўсё гэта, што мы бачым, гэта адпавядае ягонаму разуменню, як трэба заключаць дамовы. Спачатку буры і націск, потым саступкі, спачатку, так сказать, маральная, аральная, прабачце, слоўная маецца на ўвазе атака, а потым адступленне. Дзеля таго, каб чалавек прагнулся, ну, апанент, і можна его браць, так сказать, на фоне этой атакі цёпленькім. Гэта сапраўды цяжка прывыкнуць людям, хотя, ну, был же уже першы тэрмін, ну, что вы, как нібыта першы раз человека убачили, ну, все тое самое, ну, можа, в меньшай ступені, зараз он, конечно, больш радыкальны, все тое самое, зараз кажуць, что вот тады он был асцярожны, а зараз паколькі, ну, нібыта апошні раз, я не веру, что он пойдзе яшчэ раз, можем про это поговорить, але ён, маўлял, хоча дасягнуць сваіх мэтаў больш актыўна, больш наступальна, паколькі вось апошні тэрмін. Але, ну, сапраўды, да гэтага прывыкнуць цяжка, але трэба. Ну, такая ў яго можа манера. Быць, яна і спрацоўвае у гандлі там ці ў бізнесе гэтая схема, але ў палітыцы, але і ў данной сітуацыі, асабліва калі... Что сказал зараз канцлер Німеччыны Мёрц, что он, значит, магчыма, прапануе ЗША, уже заявил, что вот нулевые пошлины.
Гэта можа быть то Трамп всіх запалохал страшнымі пошлінамі дзеля таго, каб на самой справе знялі пошліны супраць Амерыкі его гандлёвыя партнёры, ну можа быть акрамя Китая, бо гэта асобная гісторыя. І уже многія еўрапейцы зараз ему трэба перамога. Першая краіна, якая заключыць з ім, кажуць, можа быть это Паўднёвая Карэя, можа Японія, а можа быть і Германія, но там праблема, ці Германія можа сама, ці з Еўросаюза павінна. Сэнс тым, все это атаки, я навяжу на вам пошліны, каб вы знялі свае, которые былі. І гэта аналізавалі таксама до ўсё гэтай заяваў Трампа. Сапраўды еўрапейскія і большасці краінаў пошліны на амерыканскія тавары былі вышэй, чым амерыканскія пошліны на імпорт в Амерыку. І гэта правда. То, што смеются там, Пастухов добра напісаў, што Трамп сказаў, што там вось Амерыку все прыгнеталі. Ну, фармальна кажучы, в сэнсе пошлін гэта было. Пошліны былі заўсёды нераўнапраўныя. Амерыка, як больш адкрытая да імпорта дзяржава, трымала невялікія пошліны. Зараз Трамп прыйшоў это змяніць. Добра это ці кепска, большасць эканамістаў кажуць, што кепска. Вось. Але Трамп лічыць, што вось так Амерыку прыгнеталі. І это даволі смешна. Я нават хацела напісаць пост і плюнул, што Трамп умее в прыгнечанасць. Трамп умее в ахвярность, чтобы все житё это же наоборот была позиция там, ну, всех левых, которые отстаивали там меньшинств, что мы все пригнечены, в меньшинствах заличивалось до 80% насельніцтва в США, ну, все женщины, плюс все не белые, плюс сексуальные меньшинства, отрымалось разом 80%. И все они пригнеченные ахвяры. А Трамп теперь, да это мы головные ахвяры. Я такой, без этого прикалывается. Ну, раз вы кажете про ахвяры, так я так само скажу, что Америка головная ахвяра. Але больш серьезно отказываючи на пытанне, что такі стыль ці працуе. Вот, может быть, и спрацуе с некоторыми краинами, что они заключат нулевые, ну, там, минимальные пошлины с Америкой, и он скажет для всех, вот, глядите, как треба, я все это вас полохал для того, как вы с нами заключили. Але это не с Китаем. Виталий, это бизнес. Да. Это бизнес. Все одно, як бы там ни было, тарифы гэтые гандлёвые, это бизнес. Ну. Мы говорим про политику, про Россию, про войну. Так это інше, да. Мы ж про тарифы, а теперь про войну. Тут... Я і спытаўся, ці спрацуе вот гэты бізнес-падыход, да, вот такого падыходу. Ну, ён, напэўна, лічыць, што да, но мы все бачым, што можа быць наўрад. І што, ну, в палітыцы слова это дело, да, слово это не менш важно, чым нейкія рашэнні, і калі тым больш в нашым сучасным свеце, скажем, масавых камунікацый, сацыяльных сетак, слова абмяркоўваецца намнога больш, чым нейкія дзеянні. Я памятаю, калі першыя дні там Трамп подписал там неких 50 ці колькі всяких, ну, это не законы называются, а директив там, як правильно назвать. И акрамя там неких таких специализованных телеграм-каналов для там американистов, ці там в американской прессе, я нигде не убачил про гэтые все, там про оборону свободы слова там я написал, еще там этого все не было, бо все абмяркоўвалі, как им выступил там, а справы не абмяркоўваюць. Дарэчы, вось про оборону слова, за якую так нібыта там Трамп выступае. Максим піша: суд дазволіў журналістам АП наведаваць Белы дом, але ж Белы дом працягвае іх не пускаць. Гэта конец ЗША, рашэнні судоў можна не выконваць. Я вот вяртаюся да тэмы гэтых супрацьвагаў, про якіх там шмат казалі ў ЗША, немагчыма дыктатура, бо у нас такая сістэма. А што, уже дыктатура там? Ну, вот табе пачатак. Лукашенко таксама у 94-м годзе, ты добра гэта памятаеш, крычаў пра незалежныя СМІ, расказваў, как мы тут вот всю эту пропаганду прыбяром. Чым это закончылася? Окей, я таксама думаю, можна напісаць пост, з кімсьці пайти ў заклад, што будзе, што не будзе наконт Трампа. Ну, я застаюся верыць, што такого не будзе. Вось. І аргументы мы тут можем шмат прыводзіць. Некаторыя такія прыватныя рэчы... Такога чаго такога не будзе? Ну, не будзе. Дыктатуры не будзе. Дыктатуры не будзе, пералому з свабодай прэсы. Хітрыкамі ўлезці і пралезці праз заканадаўства і пайсці там на другі, на трэці тэрмін. Вот мой прогноз. Записывай в 30-м годзе будем проверять. Запомните этот твит. В 30-м годзе будем проверять. Да, я рызыкую, але я лічу так. Не будзе ні трэцяго тэрміна Трампа, не будзе ніякай дыктатуры, злому дэмакратычных амерыканскіх інстытутаў, перш за ўсё з судовай сістэмы. Там же все гэта вельмі, ну, скажем так, наконт прэсы. Вот якраз суды гэта тыя інстытуцыі, якія прэсу і карэкціравалі. Вот ёсць такі даволі знакаміты выпадак, некі хлопец, его там, ну, добра, я хто так глыбока не буду, коротко пишу. Хлопцы там стаялі з нейкага, ну, скажем, школы, і да іх падышоў там
кто-то это здымаў, да іх падышоў такі чалавек індзеец, ён з барабанамі там что-то шоў, ну пратэставаў супраць чагосьці сам адзіночна. І он падышоў да гэтых хлопцаў і працягваў там нешта, ну, стаяць без барабаны, просто стаяў, а яны так стаялі, глядзелі на яго, а потым тыя, хто зняў, сказалі, што вось гэтыя хлопцы не прапускалі яго, яны такія расісты. Праблема хлопцаў была ў тым, што яны былі в мага кепках трампаўскіх. Вось. І гэты, ну, самы галоўны, который просто стоял там, на этого дядьку глядел, и вот там на всяких умовно CNN-ах обвинувачили, что он расист, и он вот не поважал старейшего человека, представника, значит, ну, индейцев, и все это понаписывали, все это там поговорили в ток-шоу, и он подал на их в суд. И он выиграл, то есть не суда не было, а они до суду яны вырашылі свае разнагалоссі как бы лодкаваць, як это называется, вялікім таким вялікай суммай, не сказано якой. Ну потым он публікаваў такія рекламныя артыкулы там палітычныя в газетах, то бок ясно, что это были мільёны. Хлопец атрымал от суда мільёны только за то, что его в одной из передач назвали расистом. Там, вось. Вот так працуе гэта. І суды, ну, мне здаецца, што гэта самае галоўнае, чым трымаецца амерыканская, ну, умоўна скажем, дэмакратыя і юстыцыя, справядлівасць. І в гэтым сэнсе вот сапраўды пытанне, як там паспрабуе, вот зараз шмат стаюць пытанне, адміністрацыя не выконваць рашэння нейкіх судоў. Судоў много самых розных судоў, самых розных інстанцыяў. Там адразу ідзе там нейкая апеляцыя да вышэйшага і так далей. Даходзіць да верхоўнага. Но верхоўным не думаю, што Трамп калі-нибудь штосьці будзе не вырашаць, што верхоўны суд. Тым больш, там зараз больш так званых кансерватараў, якія в верхоўным суде. І Трамп сам заяўляў, і его прэс-сакратарка, што мы будзем выконваць рашэнне судоў. Но, во всяком разе, я цытую то, што было сказано. І наконт таго, як яны не выконваюцца, я таксама трэба вельмі асцярожна. Просто в нейкіх выпадках, ну, відаць, будуць працягвацца просто апеляцыі да судоў больш вышэйшай інстанцыі. Нема такого, каб не выконвались нейкія рашэнні. Мне так здаецца. Это табе так здаецца, а гледачам нам здаецца, піша Максим. Да. Я не разумею, аб чым кажа Віталій. Ёсць факт, не выконваюць рашэнне суда. Што яшчэ трэба? Суд прыняў рашэнне. Пускаць журналістаў Associated Press у Белы дом. Трэба выконваць, ну што тут могу сказаць? Ну не выконваюць. Значит, што мы маем? Значит, беларусы зараз павінны семінары для американцаў устраивать и рассказывать, как выживать при автократии. Еще раз говорю, я думаю, там просто пошла апелляция в некий суд больше вышэйшай инстанции, что-нибудь такое. То есть вот гэтага суда им недостаткова. Гэты можно не выконваць. Нет, это пачатак, да? Не, ну я ж кажу, в любым выпадку, калі кого-то присуджают, человек подае апелляцию в вышэйшы суд, это в любой краіне так, ну, умовно скажем, это же нормальная з'ява. Не выконваецца рашэнне суда, пакуль працягваецца это. Я, ну, с того, что я читал, думаю, там так, але калі нет, то, ну, просто что я могу сказать? Ну, это неправильно, это кепска, калі не выконвае рашэнне суда адміністрацыя Трампа. Гэта жах, и гэта недобра. Ну, что тут можно, как комментовать? Просто так, я... Тут комментовать особливо не трэба. Тут не просто трэба. Прогноз и анализ. И куды рухается Америка? Конец США, як написал Максим. Ну вот это вот тых же там, я думаю, зараз как бы люди с психологией все пропало, они самые популярные зараз в соцсетках. Хотя я все то же самое бачил, кажу, в тем самом 94-м году в Беларуси. В 16-м году, когда Трамп первый раз пришел. И писали, что он устроит Третью светную войну, что он развалит американскую демократию, что он подпарадкуе, что он разгонит все газеты. Дарэчы, ёсць статыстыка там, як это была, я уже проводил цяне в праграме, это была в цалкам ліберальным Нью-Йорке, Нью-Йорк Таймс, про тое, что при Байдене было больш судов супраць журналистов, которые, ну, скажем, которые выдавали нейкія секреты, и администрация подавала на их суд, и суд их караў. Чым при Трампе. Трамп матюкае прэсу, называе там ворагамі народа, но ён нічога в першым тэрміне. Ён ні разу нічога не зрабіл, это факт. Никого не прикрыл там, никого не посадил журналистов. И он можа матюкаць, как мы матюкаем БТ. Вот для его CNN это БТ, як для нас БТ. Ён не лічыць іх журналістамі, он лічыць фейк-ньюс. Але ён нічога не прадпрымае, каб іх прыпыніць там. О, самое свежее я хотел рассказать, раз мы зациклились на Трампе. Мой любимый журналист Билл
Майер, ну, Мар его называют, Махер пишется, вот, часам по-белоруску Магер, часам Мар. И он самый популярный журналист США паводле, скажем, доверу, больше, чем там Токер Карсон, там Роган, вот он. А он либерал, он матюкае Трампа як можа, але при этом он матюкае и тых либералов, которые вокизм, которые занадто влево сыходят. Тому я люблю его глядеть. И вот он днями был у Трампа на приеме. Это, конечно, шок для многих. Спочатку он раздрукавал 60 эпитетов, которые Трамп его обзывал за все эти годы. Там дураком, идиотом, там продажным. Там. И он эти 60 эпитетов раздруковал и по часу встречи с Трампом дал ему на подпись. То и подписал вот, с такой задовольнением. И этот потом Билл поделился своими уражениями. И он кажет, что, ну, я, ну, всякого чакал, но это был человек, который... Ён нават прыводзіць канкрэтныя выпадкі, як ён на яго там падчас размовы наезжал. Ну, там было 3 человека, еще был один рок-музыка, такі кантри-музыка, выскочила. И ён нават сказал, что вы ж проиграли там в 2020 году, навошта вы заявляете, что выиграли Трамп. Ну, окей, ладно. Что-то еще он на его наезжал, и Трамп сгаджался, Трамп там не вспыхивал, там не кидался на его. И этот... Чалавек, які абзывал Трампа колькі там 20 гадоў, які вот Трамп в адказ его абзывал 60 эпітетаў розных. Ён дзеліцца ўражаннямі, што я сустрэл зусім іншого чалавека, чым той, якого мы бачым в тэлевізіі. І гэта был такі нармальны, прыязны чалавек, который рэагаваў на маю крытыку спакойна, часам са мной пагаджаўся і гэтак далей. І потым ён кажа, я включил телевизор, уже приехал назад себе додому, и включаю, зноў гляжу Трамп, который выступае, и я бачу іншого человека, который зноў крычыць там некие образы, который всех обзывае там. Я думаю, что гэта человек зусім розны в телевизоре и в реальных контактах. Ну, это вось такая объективная рэч, якая ёсць. Мы-то все бачым в телевизоре. Ці мае нам значение, які он там реальным жыцці, можа он там добры лагодны со своими сваякамі. Может быть, нам это и не важно. Ці нават с оппозиционными журналистами. Может быть, мы на это не павінны звяртаць увагу, а павінны звяртаць увагу тое, што он кажа для публікі. А для публікі он кажа тое, што на яго думку публікі павінна падабацца. Слушай, ладно, давай покинем... Давайте к нашим баранам. Да, давайте к нашим баранам. Это ты сказал, потому что я хотел бы спытаться у тебя про Лукашенко. Это такая французский вырасток. Да, ну, есть еще, да, политичная жывёла. Вот гэтые яго тады наскоки у стыле Трампа на Польшу постоянно. Не дали, як вось у суботу чарговый наскок был. Гэта у такім же стылі ці не, ці ўсё ж таки адрозніваецца? Вот як табе падаецца, чаго ён прычапіўся да этой Польшчы ізноў? Ну, часткова ў такім же, я думаю, гэта такая уже фігура мовы, які трэба там прамаўляць час ад часу. Часткова, я думаю, ёсць нейкія рэчы, которые там не ўдаецца, бо ну, не сакрэт же, што вялі розныя там размовы з Польшай і пра памежныя пераходы, і пра вызваленне пачобыта, і все гэта не атрымліваецца у Лукашэнкі так, як ён хацеў бы, і часам ён замірае, часам нават нешта пра Польшу кажа там добрае, а потым, ну, я думаю, в гэтых закулісных перамовах, якія мы не бачым, нешта не атрымліваецца, і ён зноў выплёскивае, так сказать, свой пакет абразаў і ненавісці. Але тут, я думаю, раз уж менавіта пра Польшу, я думаю, это тут рэдкі выпадак, в адрозне там от умоўнай Літвы, ці Латвіі, там, ці Нямецчыны, там, ці французаў, калі ёсць асабіста, я думаю, Лукашенко, ён паланофоб, то, что называется. Вот у его это такое советское, плюс, может быть, трошки усходнее белорусское непринятие поляков, которые, ну, есть в широких некоторых массах. И я, например, одно з апошніх інтэрв'ю на Свабодзе, якраз с Анджеем Пачобатам у нас было, ну, в сэнсе, калі ён был на Свабодзе, было с Анджеем Пачобатам, і ён якраз там заяўляў, што ён лічыць, што Лукашенко, ну, просто мае такое, то, что называется, ну, негатыўнае стаўленне да палякаў, паланофобію можна назваць, і гэта его прасочвалось і раней, і калі не было там нейкіх такой неабходнасці палітычнай зараз там лішні раз прагнуцца перед Россией, а оно прорывалось часто. Так что вот тут спалучэнне менавіта і палітычнага і свайго асабістага. Глядзі, сёння у Мінск да Лукашэнкі прыляцеў кіраўнік расійскай выведкі. Так, я чытаў, да. І сярод іншага, яго адна з галоўных заяваў гэта пагрозы у бок
Польшчы і краінаў Балтыі. Цытую: у выпадку агрэсіі НАТО супраць саюзнай дзяржавы вы першыя пацерпіце. А там далей ты не стоишь, но я прочитал, памятаю, там больше смешно. И он кажет, а яны своим там милитаристским до чего дошли, Нарышкин кажет, что они хочут поставить там 2 миллиона мин на межах с Беларусью и Россией на свою территорию. Здесь акт агрессии. Вот агрессия. Они минируют свою территорию противотанковых мин. Как не прошли русские и белорусские танки, и это у Нарышкина акт агрессии. То есть они, сволочи, обороняют свою державу, обороняют свою землю, ставячи там мины супротитанковые. І гэта акт агрэсіі. Правильно. Калі расіянцы пойдуць вызваляць палякаў, немцаў і французаў, не ведаю, ім не даюць. А вот то што загінуць гэтыя вот расіянцы, і гэта ж будзе што? Гэта геноцид руска-расійскага народа з боку палякаў, якія бароняць сваю краіну. Смех смехам, але вось такое падтрымліваецца такое напружанне. Мне цікава яшчэ, як Лукашенко сказаў в першых словах, то, что показывали, ну, там, полпершого, ці іншыя афіцыйныя каналы, дзякую, што знайшлі час прыехаць. А ён, ну, называеце прэзідэнтам незалежнай краіны. Тут, як не кінуць чыноўнік, не самы вышэйшы кіраўнік службы знешняй разведкі, і ён его дзякуе, што ой, приехали до меня, який мне гонор. Да, это так довольно, как бы, он уже не заважае, что это довольно смешно и принижально гучыць, но з майго пункту гледжання, можа, ему это нормально все. Вось, калі там прыязджае нейкі кіраўнік вогуле рэгіёна расійскага, і вот великая падзея, калі в іншых, ну, в любых краінах з кіраўніком рэгіёна, адпаведна, сустракаецца кіраўнік рэгіёна, максимум нейкі міністр, самы максимум прэм'ер, то наврад. А тут ён, як лічыцца кіраўніком Беларусі, сустракае такіх людзей расійскіх, і пры гэтым яшчэ дзякуе ім, што яны знайшлі час і прыехалі. Я бы не обращал внимания на приезд Нарышкина. Он ничего не решает. А сейчас, похоже, отвели роль такую же, как у Лукашенко. В данном случае играть на публику. То есть, отрымливается, что вы, шановны, да, Маркин, лічыце, что сцвярджаеце, что Лукашенко гэта нейкая такая у тэатры Карабаса-Барабаса Путина такая чарговая лялечка. Вот Нарышкин как там на руку надевают там праз низ, вот Лукашенко, вот такие лялечки гуляются. Не, ну ён безумоўна больш, чым лялечка. Тут я не буду выдумлять нейкі велосипед. Повторюсь, то, что казал ранее, это адносіны вассала и сузерена, это не адносіны рабаўласніка і раба. Это вассал и сузерен. Вассал мае даволі шмат правоў. Ён павінен сузерену аддаваць нейкія паслугі, нейкі даваць ему магчымасці на сваёй тэрыторыі. Ну, але ён дастаткова самастойны ў рамках сваёй тэрыторыі, калі гэта не перашкаджае стратэгічным інтарэсам сюзерена. Это вот я зараз скажу абсолютно тымі фразамі, якімі можна адлюстраваць сітуацыю і становішча Лукашэнкі. Ему дазволена внутры Беларусі рабіць, што ён хоча, што ему трэба там з уласным народам, но при этом каб это не перашкаджала ні ў чым расійскім стратэгічным інтарэсам. І няма ніводнага рашэння Лукашэнкі за апошнія, во всяком разе, 5 гадоў, которая б хоць як-небудзь ставіла пад сумнеў нейкія расійскія інтарэсы в рэгіёне і ў Беларусі. Больш за тое, канешне, яны намного больш сталі прыціскаць в тых сферах, якія раней как бы не мелі яны туды непасрэднага доступа, а менавіта гісторыя, ідэалогія, мова. Вось тое, што как бы аддавалася на водкуп менавіта беларускаму кіраўніку, то цяпер туды непасрэдна влазяць і расейцы праз і свой непасрэдны удзел в нейкіх, то, што яны прадстаўнікі тут сядзяць в Менску і прымаюць удзел в нейкіх там міністэрствах, в тым ліку, сілавых, да таго, што там дзейнічаюць все больш всялякіх рускіх дамоў, которые, адпаведна, Россотрудничество, пашырае свой уплыў, праводзіць сваю палітыку вот менавіта в гэтай культурна-ідэалагічнай сферы, то, што называецца культурная вайна. Айсэнс звярнуў увагу на тое, што вельмі пашыраецца такая
культурніцкая, ідэалагічная, моўная, менавіта такая акупацыя. Да. То есть, маўляў, яны не здольныя, не хочуць, не гатовыя зараз праводзіць нейкую там працяг акупацыі там или паглыбленне інтэграцыі, як бы ім, можа быць, хацелася, але вот взяліся за гэта. Это сапраўды вот так вот, ну, вельмі сур'ёзна і вельмі так трагічна выглядае. Ну, гэта выглядае сапраўды сур'ёзна, і я б не стал тут противопоставлять вот тым, что ты сказаў, что, маўляў, не будем пакуль праводзіць полную палітычную анексію, а займемся анексіяй там духовна-гістарычнай. Яны весь час гэтым займаюцца, ну, як бы не ведаю, які год трэба называць, з якога яны лічаць, так сказать, беларусаў, расейцаў адзіным народам, і гэта, ну, не прадугледжвае менавіта абавязковую анексію полную палітычную. Ну, калі пачалося? Як адцяпалі кавалаку Рэчы Паспалітай? Ну да, я про это и кажу, что 1792-4 года от раздзелу Рэчы Паспалітай. Вось. І адтуль канцэпцыя пайшла, каб апраўдаць гэтыя рашэнні. Вот. Як там евразійская канцэпцыя вот, апраўдывае там пашырэнне России на весь этот усход і гэтак далей. Так і тут гэта не здымае, як я калісьці сумна пажартаваў, што мы жывем з умовай пагрозы беларускай незалежнасці з першых дзён існавання беларускай незалежнасці. То бок, як там 91-м годзе яна стварылася, аформілася, вярнулася, як заўгодна можна назваць, то з той пары мы жывем пад пагрозай ее знішэння, скасавання. І гэта в розныя гады была по-рознаму, але, ну, просто я до таго, што, ну, можна спрабаваць да гэтага ставіцца сапраўды неяк іранічна, калі можна все параўноўваць. З іншага боку, ну, апошнія гады ясна, што не да іроніі, паколькі гэты вось абцугі расійскія, яны сціскаюцца па ўсіх накірунках, і Лукашенко это дазваляе, паколькі няма ў яго варыянту. Ён, ясна, нешта там хоча рыпацца, але ну, не в бок захаду, не в бок некого незалежного беларускага грамадства ён рыпацца не можа, бо з захадам ён все абрубіў пасля 20-х і пасля падтрымкі вайны, а беларускае грамадства ён з ім змагаецца, таксама абрубіў всіх тых людзей, ну не ўсіх, конечно, многіх, сотні тысяч з'ехалі, якія былі самыя зацятыя прыхільнікі беларускай незалежнасці і беларускай нацыянальнай ідэі в любой форме. І на каго яму цераб аперціся асабліва невядома, только вось на апарат і на новую старую ідэалогію, про якую, можа быть, таксама можем пагаварыць. Ну да, дарэчы, а табе што-нибудь, ну, я не ведаю, я пачытаў ввогуле нейкая такая дзіўная сітуацыя, нейкая ідэалогія, што ён там хоча, і чаго ён вырашыў, што вот 30 гадоў яны не маглі там нічога сабе знайсці, выпрацаваць нейкую сапраўды ідэалогію, там, а не кажучы ўжо пра нацыянальную ідэю, якую таксама шукалі, як высвятляецца. Кніжку твою не читаюць. Ну, як ён там сказаў пра кніжку Магды, ну, прабегся па дыяганалі. Ну, то хлусіць, не прабегся. Нават і не прабегся, да. Трэба ж не было нешта сказаць. Але з чаго яны вырашылі? А ці ж некаторы дасюль папрыкаюць, што вот Лукашенко кніжку паднасіў, значыць, сябры его, так сказать, блізкіх. Як же іначай? Я ад сябра Магды ему перадаў. Я просто кур'ерам быў. Кур'ер, інпошт, да. Так што, вот все ж таки, што там за ідэя? Цікавае што-нибудь знайшлося в этой ідэалогіі? Ну, цікавая вот... Левацкага там колькі. Раз уж с завода мы пачалі, то ты ж не забывай меня рекламировать, что Белсат, я любимый мой Белсат у меня, слава богу, ёсць и застаецца, и давно я с 19-го года... И тому глядите программу «Двубой». Сегодня на Белсате, чем я сказал, что у меня как раз будет двубой про идеологию, вот эту, что они выдали. И сегодня у меня, ну, лепшие люди нашей краины. Это философ Павел Барковский, який, може, бачил, написал вялізны пост у Фейсбуку с менавіта 12-10 пунктаў аналізу гэтай ідэалогіі, якую Лукашенко выдал. І Павел Вусаў, які, ну, таксама не апошні чалавек, хто разбіраецца в ідэалогіях, в палітыцы, так. І больш скажу, што Барковскі, ну, в пэўным сэнсе лічыць, што фактычна можна сказаць, што это беларускі фашызм, такой корпоративная держава, фашизм в стиле Муссолини, а не тот национал-социализм, который был в Германии. Вось. А Вусов з ім не згодны, так што чакаем цікавай дыскусіі.
Что да мяне, то да, ты згадал мінулае, што яны розныя гады давалі задання, памятаеш, Лукашенко розным сваім яшчэ больш такім, як бы сказал, беларуска-цэнтрычным там ідэолагам, которые нешта стваралі і нешта все яму не падабалася. Ну але што можна, калі мы шукаем нешта, ну умоўна пазітыўнае, в этой ідэалогіі няма ніякіх фактычна адсылак на Расею. Калі ты кажаш прачытала, таксама прачытаў, то гэта все-таки якая-някая на ідэалогія менавіта карпаратыўнай такой дзяржавы. Не рызыкну сказаць, што гэта то, што будзе адставіць Павел Барковскі, што это такі фашызм, но это такая аўтарытарна-карпаратыўная дзяржава з еднасцю. То, што все прыкметы там вот этого нехорошай ідэалогіі, там, конечно, ёсць. Адзін лідар, еднасць, адна ідэалогія, вось, одна яны ўсё ж таки паспрабавалі нацягнуць саву на глобус, в сэнсе нацыянальную ідэю там ці ідэалогію под Лукашенку падагнаць. В прынцыпе, ну там прозвішча не сказано, але да, маецца на увазе, што ну ніякай там ліберальнай дэмакратыі ці нават не ліберальнай Беларусі не можа, не павінна быць, ніякага разнастайнасці розных ідэяў не павінна быць. Вось, павінна быць такое вот стройнае, пастроенае в шарэнгі грамадства, которая ідзе да нейкай адзінай мэты. Гэта мэта, вось, якую дае ўлада, і грамадства павінна падтрымаць, то так самая, тая самая духовная, не только інстытуцыйная вертыкаль. Вось, все за аднаго, адзін за ўсіх, самы галоўны адказвае за ўсіх. Вот калі коротко, так, то бок сапраўды тут нічога асабліва новага, і в гэтым сэнсе, ну, далі задання, не распрацавалі. Канешне, нейкіх там паваротаў новых, яркіх там не было, в нейкі бок, які можна было б там палымяна абмяркоўваць. Ну, з гэтым зразумела, это ўсё просто вот для того, каб прарэкламаваць сённяшнюю праграму, мы, Віталя, мы сёння і закранули гэтую тэму, мала цікавую для мяне, па шчырасці, там што пачытаў, ну такого дзецкага ідэалагічнага лепету у стылі там паўночнай Карэі я ўжо даўно не чуў, нават не дацягваюсь да паўночнай Карэі. Але мне давай троху вернемся коротко да Нарышкіна, вот гэтых яго слоў. Можна, конечно, там троху там как бы паздзекавацца з гэтага вот мін, якія, оказывается, нясуць небяспеку для России и Беларусі нібыта, але вот раптам вот этой пагрозы у бок Польшчы і Балты с намеком, что калі вы тут нашага союзника там нападете на него, ну не з пустого ж гэтага, гэта пагрозы на аперажэнне, гэта не з чаго гэта вот, что за гэтым стаіць напярэдадні захада 25? Не толькі, ну да, вот правильно сказал. Па-першае, что это не мы пагражаем, это нам пагражаюць. Так что захад 25 это наши абарончыя вучэнні, которые тут будуць. І не думайте, что мы их проводим, каб з тэрыторыі Беларусі на кагосьці напасть. Это мы их проводим, каб абараніць патэнцыйных агрэсараў, не даць ім правесці агрэсію. Ну вот так это такой расійскай логіцы. І в гэтым сэнсе я думаю, што не толькі Лукашенко хоча рабіць прыемнае тым людзям, ну, з якімі он сустракаецца. Это мы ведаем всю яго палітычную кар'еру, часам это і ляпа, как немецкім журналістам он сказал про Гітлера в 94 годзе, думал, что, так сказать, порадуе их, был порядок. Они не обрадовались, як и белорусы. Да, так вось он постоянно такой кажа. Ну и то же самое Нарышкин. Ну, он сказал штосьці, что на его думку Лукашенко будзе прыемнае, что вось они там лязгуюць зубами, вось, а мы тебе обороним. Мы приехали для того, каб вось тебе оборонить, не бойся. Мы ці абаронім, мы ж не ведаем, што там на самой справе все было закрыта. Яны абмяркоўвалі, яны сказалі гэты пару фраз, вось, для, ну, калі для прэсы, умоўна скажем, в публічнай частцы. А што б я звярнуў увагу, ну, не так же давно было, што Беларусі будуць, магчыма, будаваць завод для дронаў, вось, дзе де-факто яны там назвалі Герань, но это шахеды, мадыфікаваныя іранскія шахеды. Я бы думал, что калі чисто абстрактно разважаць аналітычна, что гэта можа быть самая
ну такая важная тэма, якая можа быть у іх там внутры абмяркоўвалася. Як это зрабіць? Лукашенко, может быть, боится, что калі мы это будем рабіць, что там супраць я потраплю под супраць нейкія дадатковыя санкцыі, яшчэ горш будзе, і я зусім уже становлюся нейкім там удзельнікам фактычна вайны. Ладно, калі я тут шьюць нейкую форму, ці там запускаюсь нейкія балванкі, ведаеце, весь час жа Байпол выдае новыя расследаванні, што нават самыя нашы вядомыя прадпрыемствы дэ-факта ўжо там нейкія іхнія часткі, там в тым ліку МАЗ уже працуюць на вайну. Было апошні, ну не весь, але там частка. І што это, калі это, ну, і ёсць і даказана па логіцы, то цяпер павінна Еўропа супраць іх вводзіць санкцыі канкрэтных гэтых прадпрыемстваў усіх, і все больш і больш. А калі, ну, гэта просто будзе пабудова дронаў, но акрамя таго, што это санкцыі, то гэта просто завод, это жывая мішень для украінцаў. Яны ж не весь час, можа быць, будуць такімі стрыманымі. І ладно, умоўны там бензін, умоўны нафтаперапрацоўчы завод, гэта, ну, скажем так, апасрэдаваная дапамога вайне, хаця она і непасрэдная. Але, ну, можна сказаць, што все роўна ж мы вырабляем бензін, неважна там, што хто его купляе, куды ён ідзе. Мы прадаем его в России, в мирный час продавали, и что нам зараз не продавать. Але дроны — это уже непосредственный новый завод, непосредственно для войны, и только для войны. Это не бензин, который может идти там на тракторы, на полі. Дроны только на войну ідуць. І мне здаецца, ну, гэта неяк недастаткова моцна прагучала у нас вот гэта навіна в свой час. Она была некалькі тыдняў таму, так, про пабудову этого завода. Мне здаецца, это вельмі важная навіна. І, можа быць, гэта то, што яны абмяркоўвалі з Нарышкіным зараз. Ну так, да, у свеце гэтага і навіны гэтай, і пра завод, і пра недахоп працоўных рук, і пра О, пакістанцы. Это ж круто. Это, ведаеш, калі, ну, я, звычайна, не балбатон пра ўсё. Я 40-50%, калі каментары мне просяць нейкія іншыя СМІ, я адмаўляю, кажу, это не зусім маё, это возьмите, знайдзіце лепшага, ну, спрабую абмяркоўваць то, там, палітыку, дзе я там десяткі, сотні кніг за гэтые там 35 гадоў палітычнай журналістыцы прачытал. Я их просто не цытую часам, там, умоўно скажем, ад Сміта до Сміта, там, ад Бенедикта нашего Андерсона, там, до всіх іншых пра ідэалогію, там, і палітычныя навукі, до Хантингтона, там, 3 кніг і гэтак далей. Таму, што калі каментуеш, это все тебе не трэба, но але нейкі ёсць нейкі такі запас. Так вот, в гэтым сэнсе, калі, ну, пра эканоміка стараюся каментаваць, але тут, калі все-таки бокам краналась эканоміка, я казаў, што, ну, абапіраючыся на меркаванне всіх эканамістаў, мы бачым, што зараз праблема з кадрамі, уже падвышалі людзям грошы, але кадраў все роўна не хапае, уже падвышалі людзям заробкі так, што, ну, вырастае себе кошт, і прадпрыемства эканамічны стан пагаршаецца з-за таго, што в тым ліку яны павінны плаціць людзям больш, бо людзей мала. І я кажу, я не бачу, як улада можа з всего этого выйсці, акрамя як запрашаць замежных специалистов, как это называется, запрашаць мигрантов по-іншаму. Вось. И вот тут я это говорил несколько месяцев уже, что я не бачу іншого выходу для улады, акрамя запрашэння мигрантов. И вот они это робят. Как бы оправдываючи мой прогноз, да, как сказал бы Чалы, каб ён тут у тебя быў. Вось. І это сапраўды, ну, не ведаю, наколькі гэта все будзе жыццявіма, ці столькі Беларусі патрэбна, і ці настолькі тут прывабныя умовы, ну, не ведаю, наши там 500 умоўных даляраў, ці так будуць прывабліваць гэтых пакістанцаў. Трэба паглядзець, я там прыкінуў, якія там заробкі, но яны меншыя, канешне, але ці это ж не там 2-3 тысячи в Европе, куды варта пераязджаць. А тут з гэтых, ну, што яны змогуць там прысылаць себе дадому? На 300 пражываць, эканомічы, і 200 прысылаць дадому, это как бы маловато. Ясна, што ім, напэўна, можа быть, трошки больш трэба плаціць, але, ну, нават для многіх беларусаў $500 гэта, ну, блізка да, это сярэдні медыянны заробак, сярэдні статыстычны вышэй, але медыяльны каля 500 і ёсць, бо медыяльны, разумееце, это не то, што сярэдні. А калі будуць плаціць вышэй, да. І тут два моманта, наколькі гэта прадпрыемствы пацягнуць. Да мяне даходзяць чуткі да тое, што нават без пакістанцаў, а вот з іншай там сярэдняй Азіі прыехалі ўжо, ім абяцалі там больш за 1000, бліжэй за 1500 евро. На якіх пазіцыях? Рабочыя. Рабочыя? Рабочыя.
Таму что выбачай мяне, ты можаш ехаць у Нямецчыну, а Пакістан гэта афіцыйны пастаўшчык працоўных мігрантаў па ўсім свеце, і ехаць у Беларусь для чаго? І яны прыязджаюць, ім абяцаюць такія заробкі. Значит, им не 500 дадуць, не можа быть такого. Ім даюць не 500. І два моманта, наколькі гэта выцягне, калі нават адміністрацыйным дырэктыўным метадам ім загадваюць прадпрыемству плаціць вышэйшы заробак, і як да гэтага паставяцца беларусы. Вот это самое цікавае. При всім тым, як бы мы не казалі про толерантнасць, ну, это трошки іншая тэма, але ну все социалагічныя даследаванні, калі яны яшчэ былі, не думаю, что зараз нешта за некалькі гадоў змянілася, яны і зараз ёсць, ну показывалі, что міграцыя тая тэма, якая не вельмі радуе беларусаў. І встаўленне беларусаў нават любых пазіцый дэмакратычных, ліберальных да таго, што адбываецца ў Еўропе, міграцыя якраз тая тэма, якая у многіх з іх выклікала ну незгоду. І тут калі цяпер мігранты, а ўжо я не кажу пра гэта дастаткова, ну скажем, кансерватыўная мякка ці скажем, можа быць ксенафобская частка беларускага грамадства, якая за Лукашэнку, вось яна ну явна мігранту не ўспрымае, явна не будзе гэтаму рада. І разумееш, адна справа, калі ну вот я добра ведаю в медыцыне сітуацыю, там ну людзі высокаадукаваныя ад ліванцаў там да іранцаў, медыкі, ну это ж зусім іншая справа, медык закончил, іх немного. Я недавно там про Иран писал одну там аналітычны тэкст, невядома куды, невядома каму, не скажем куды, не скажем каму, і там ну правярал, і там напрыклад 300 приблизно зараз іранцаў всего вучыцца, з іх 100 в медыцынскім. Это невялікія лічбы, там больше іншых краін, там умоўно скажем. То бок як таму, што калі ну спецыяліст унікальны такі, ну беларусаў не выклікае ніякого, я думаю, ні беларусы, ні ксенафобы в цэлым не выклікае, але калі гэта масава будуць, ну умоўно скажем, для Беларусі дзікавата ўявіць 150 тысяч, прабачце, гэта ну больш сярод дарослага насельніцтва, это там 2-3% дарослага насельніцтва, гэта в нейкім маленькім гарадку. Это памятаеце, былі з кітайцамі праблемы, што яны там пратэставалі супраць, там заробак ім не выдавалі, вось, але кітайцаў зараз как-то менш стала, паколькі спачатку былі там все гэтыя вялікія камені. Дарэчы, туркменаў студэнтаў намного стала менш. Мы привыкли, что у нас туркменов все росло, потом некий пик прошел, у них апошние 3-4 годы зменшалось, бо умовы пагоршыліся. І ну нема такого, што яны будуць канкуренты, але калі вот беларус прыходзіць на працу, ему кажуць, ну можем тебе там умоўно скажем $400 плаціць, а ён ведае, што пакістанцаў плацяць 800, но это вялікай радасці ні ў кого не будзе выклікаць. І плюс я не ведаю, наколькі яны будуць там хутка адаптаваныя. Ну можа мову не трэба ведаць, але ну на якія гэта проста працоўныя, відаць, нейкія катэгорыі, ну, будаўнікі. Поедуць спецыялісты нармальныя? Нет, конечно нет. Ну, яны спецыялісты будуць атрымліваць такі ж заробак, які могуць, ну калі там як беларусы, а у Еўропе ці ў ЗША яны атрымаюць у 3 разы болей. Я думаю, гэта значнай ступені тое, што пра што я казаў про Лукашенко, который любіць гаварыць тое, што прыемнае. І вот ляпнуў там про гэтыя 150 тысяч, каб спадабацца ну этому пакістанскаму кіраўніку, бо трэба было там наладзіць адносіны. Я думаю, калі в практычнай рэалізацыі гэта будзе не так лёгка і не так проста. І беларусы, я думаю, беларуская ўлада выставіць нейкія там такія умовы, прыпоны, каб не так адразу. І самі пакістанцы прыедуць, можа пабачыць, што там не мёдам тут все, скажем, намазано, и все это будет непросто. Вот таки мой прогноз. Добро, давай на завершение. Не могу не закрануть тему Мельниковой знікнення. Я про ничего не ведаю, про эту тему. Калі гэта ўсё ж таки там выкраданне ці яшчэ невядома што, ну і ўвогуле калі не пра гэта тэма, а другі аспект, там шкода нанесеная там той же самы каардынацыйнай радзе, вот як табе развіццё падзеяў бачыцца, якая ўсё ж таки для іміджу, для дзейнасці дэмсупольнасці гэта ўся сітуацыя мае? Ну, я, как это принято, калі нейкае пытанне, якое, можа быць, не зусім ты хочаш адказваць, гавары то, што ты хочаш, а не то, што спытаў Зміцер, да? Такі прынцып любых інтэрв'ю, да? Вось. І в дадзеным выпадку я скажу, можа быць, пра той медыаэфект і эфект в сацыяльных сетках, які это выклікала, і я
ні словам про это не абмовіўся, паколькі ну якраз та сітуацыя, калі ты ну не ведаеш поўнай карціны, навошта про это выказвацца. І мне просто в жах прыводзіла, як людзі про это все выказваюцца, не маючы не то што не поўнай, а ніякай карціны. Вось і менавіта вот в пункту гледжання, што здарылася, выказваюць розныя версіі. Можна казаць, вот як ты пытаешься правильно про нейкі аспект наступстваў нейкіх маральна-палітычных, тут ну можна выказацца, але ну мне паўтаруся, негатыўна ўражана, і сапраўды многія людзі пісалі ну про то, як вы можаце гаварыць такое пра чалавека, калі мы не ведаем, што з ёй здарылася. Можа быць, яна такіх зараз умовах, дзе ну не яна нічога не вырашае, і ну карацей просто мы нічого не ведаем на дадзены момант. І калі б это было, ну умоўна скажем, ну што на Беларусі, ну такі даволі вялікі тэрмін, што уже бы пора бы прапагандзе как бы что-то выставіць. То бок, паўтаруся, не буду казаць. Што да агульнай сітуацыі, то ну мы бачым узмацнення, вот не адзін гэты выпадак, а раз за разам узмацнення гэтай дзейнасці ўсіх беларускіх спецслужбаў вось у бок то, што мы называем дэмакратычных сілаў за межамі. Вот ну да этого, што трэба быць гатовым. Гэта паказвае, наколькі ім, ну па-першае, можа быць, і няма чым заняцца, па-другое, ну, яны ставяць такую задачу, і наколькі ім это важна, хаця яны все кажуць, нібыта там, што там, не звяртаем увагу, што ён там бегла і робіць за мяжой, але звяртаюць увагу яшчэ як. А другі аспект про то, я хацеў нават, там, ты любіш цытаваць, адно з самых, адразу пасля першага, ну, то, што я называю з'езда Ціхановскай, 22-м годзе, у нас был эфір, і я казаў такія рэчы, што ну, там трошки там прыемныя былі рашэнні, там новы кабінет, там так, і ты не пытался, может быть, трошки нечакана прагучала, казаў, што аб'ектыўна просто гэта, ну, такі працэс гістарычны, аб'ектыўны, далей будзе ісці зніжэнне пэўнай папулярнасці аўтарытэту Ціхановскай, што б мы не рабілі, што б яна не рабіла. Ціхановскай структуры, ну, скажем, то, ну, это такі гістарычны, просто да. Пацверджаны і працэс. Будуць нарастаць нейкія персанальныя ды іншыя справы, канфлікты внутры кабінета, будуць замены, кабінет будзе існаваць. Я давал такі прагноз, калі там Рада Свабода пыталася нас, аналітыкаў, розныя, кажу, нет, некаторыя казалі, што ён там скончыцца, я кажу, нет, он будзе існаваць, і кожны год давал такі адказ. Але, ну, вот этот рост таких, ну, скажем, нейкіх канфліктных сітуацый плюс сітуацыі, это будзе нарастаць. Это я казал нават без, не улічваючы менавіта удзел менскага рэжыму ў гэтых справах, то, што яны прыкладаюцца больш намаганняў, каб гэта все паскорыць. І ну, гэта то, што вот аб'ектыўна, і што можна сказаць, што напэўна, в пэўным сэнсе, ну, як бы это не сумна гучала, эти две тэндэнцыі будуць працягвацца. Вось мне не хацелось бы так і сказаць што-нибудь в дадзеным выпадку больш, ну, скажем, і з іншого боку аптымістычна, но там з іншого боку я как бы не маю што сказаць. Мне здаецца, вот гэты працэс, ну, паводле аб'ектыўных просто павелічэння гэтай дыстанцыі ад 20-го года і паводле таго, што, ну, как бы не можа быць і няма нейкіх вынікаў вот гэтай палітычнай дзейнасці, нейкіх яркіх палітычных там перамог, то вось гэты працэс і зніжэнне папулярнасці, нарастання нейкіх праблем внутры дэмакратычнай супольнасці, калі адны групы будуць перацягваць, можа быть, на себе каўдры, апошні ты уже заканчиваешь, пераведу адзін момант, калі я казаў, калі апазіцыя аб'ядноўваецца, калі за шмат гэтай 30 гадоў, калі яна бачыць магчымасць, што можа нечага дабіцца рэальна, тады вылучалі адзінага кандыдата, аб'ядноўваліся, праводзілі з'езды, ці все аб'ядноўваліся вакол там 20-м годзе, вакол трыо, вакол і нават людзі, которые гэта трыо там і не любілі, яны нават, ну, не выказваліся супраць, бо бачна было, што народ за і все аб'ядноўваюцца. А прыкмета, калі далёка ад, ну, перспектыва перамогі і калі далёка ад перспектывы нейкіх дасягненняў, тады пачынаюцца расколы, звадкі, праблемы, супрацьстаянне адзін аднаго, перацягванне, мы больш правільныя, вы больш правільныя. Ну вот гэта то, што мы, на жаль, назіраем зараз. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што ў нас у эфіры быў палітычны аналітык, аглядальнік Віталь Цыганкоў.
глядзіце яго на Белсаце, яго праграму двубой, не пропускайте, вось не далі сёння таксама будзе чарговы выпуск. Ну і безумоўна подписывайтесь на YouTube канал Еврорада і наш новый YouTube канал Навокал. До сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве. Сябры, праект Беларусь Tomorrow яднае прадукцыю шматлікіх беларускіх медыа, і яго ўжо можна глядзець са спадарожніка. Як гэта зрабіць, шукайце ў апісанні да нашага відэа.